Альбом сьогодні вийшов у гурта РСП, називається «Ощущення». У їм 9 пісень, які адлюстровують наші рефлексії. Ну, не усі, але дві пісні докладно наші рефлексії на кон тих подій, які відбувалися з нами, з нашої країни тягом года. Так само там є частка рефлексії про дитинство, така ностальгічна трохи. Ну і відомо пісні про кохання. Всіх дворах з магарах, усім невероятним парагах, я одну задержав, бус отвел і тихо прошептав: Олеся, дай свой телефон. Олеся, дай свой телефон. Смотри, малыш, я не гандон. Смотри, малыш, я так влюблен. Олеся, дай свой телефон. Не було ніякої нагоди, ми б випустили його і раніше. Але це не такий хуткий процес. І он довго записувався у Мінську. Ну, пісні народжалися так само тягом 2 років, мабуть. Тобто деякі пісні, вони вже виходили синглами, допустим, «Брукі з випускного» і «П'яні терафіни» виходили синглами. Ось. І, звісно, під події, які відбувалися в Білорусі, так само вони трошки нас так затормозили в цьому плані. Не було можливості нам займатися. Але з одного боку, а з другого боку і підштурхнули до написання от пісень, як «Біг» і «Серий квадрат». Ось, тобок, ну, як тільки альбом був готовий, ми почали шукати, де його видавати. Ось, не одразу знайшли. Один лейбл нам якби відмовив, тому що... Ну, просто не захотели брать на себе ризики, потому что, ну, зрозуміло, він знаходиться у Білорусі, і теперішня ситуація, вона складана для того, как ніяких нових артистів релізить. Цілком зрозуміло, не маємо ніяких претензій. Ось, знайшли лейбл, як тільки знайшли, вибрали певну дату. Ну, і відомо, що ми подстраивалися, що у нас тур польський. Ми хотіли б, звісно, раніше. На пару тыдняў, каб людзі паслухалі спачатку альбома, а потым ужо шлі на канцэрт. Ну, але ўсё роўна ёсць там некалькі дзён, каб у людзей паслухаць. І вот 2 верасня мы будзем ужо ў Кракаве яго прэзентаваць. Спадзяюся, людзі, якія прыйдуць на канцэрт, ужо яго паслухаюць, будуць ведаць песні, будуць падпяваць, кайфаваць разам з намі. Ну, безумоўна, зразумела, што Варшава, таму што тут і шмат беларусаў, ну, і сталіца. Ось. На жаль, нема Гданську, ми вельми хотіли в Гданську сыграть, бо ми там уже іграли. Много у Польщі іграли тільки в Варшаві і в Гданську. Ось. Тепер вельми цікаво там, в Лодь приїхати, в Вроцлав, Познань, Белосток. Вельми чекаємо гэтага. Поглядим, яка тут буде реакція. Ті прийдуть люди, бо ну, для нас самих це так незвичайно презентувати його не у Мінську, бо ми звичайно презентували його в Мінську на Великій Пляцовці. Але, на жаль, у Мінську зрозуміло, що ми не зможемо це зробити. Ось покуль так по ближньому зарубіжжю прокатимося. І буде ще 6 городів у Польщі і 3 городи в Україні. Київ, Львов і Одеса. І після ще буде Прага. Ми думаємо на кон того, як зробити онлайн-презентацію для білорусів, для білоруської аудиторії. Ну, лічимо, що це вельми важливо. Да? Підтримати наших. Это не просто, что мы вот ехали, да. Хочете на наш концерт, приезжайте. Это, разумеется, что физично мы там у Минску не сможем оказаться, але онлайн мы обовязково это сделаем, как только изъявится махчимость, тому чекайте онлайн-концерт. Але, сподивися, что худко у Минску будет и офлайн на Великой Пляцовце. Мой прикус поливай, мой прикус вспоминай. Перше же махчимості ти долари купляй. Їду я на ромари, а в кармані до.
назад. Пусть меня целуют взад, но блестят слезой глаза. Я на этом ровары, все хочу вернуть назад. Все хочу вернуть назад, все хочу вернуть назад. Все хочу вернуть назад. И безумовно, в первую чергу это будут белорусы, які уже ці знайомыя з нашым твор з нашай творчасцю, ці нядаўна пра нас даведаліся. Але я таксама раблю стаўку і на палякаў. Ну от я ў Варшаве тут ужо 2 тыдні па іншых справах, але камунікую з палякамі і запрашаю іх на канцэрт, просто паказваю, што вот ёсць такі гурт, і яны з задавальненнем: "О, это класная музыка, мы прыйдзем". І я так ужо назбіраў, я думаю, нармальна палякаў на варшаўскі канцэрт. Ось. Ну, у нас будзе інтэрв'ю тут на радыё ў Варшаве, так што я думаю, што мы нейкую частку польскай аўдыторыі, не беларусаў, таксама, ну, хацелася б, па крайняй меры, каб яны прыйшлі, каб это не толькі было для беларусаў, бо музыка універсальная, ну, я думаю, што яны і тэксты будуць разумець. Але калі не будуць разумець, то музыка крутая, еўрапейскага ўзроўню, таму думаю, што яны зацэняць. Ну, хацелася б, па крайняй меры. Мы будзем граць канцэрт 5 верасня ў Лодзі, і там славутая кінаакадэмія. Вельмі, вельмі крутая, кажа, што ў Лодзі кінашкола. І яе студэнты ось хочуць нам зняць нешта зняць, карацей. Я не ведаю, што гэта будзе, ці лайф нейкі, ці кліп. У нас не так шмат часу, там будзе адзін дзень пасля канцэрту, от 6-га ў нас здымкі з кінашколы. Лодзі. Так што, можа, з гэтага таксама штосьці цікавае трываецца. Альбом мы запісвалі ў Мінску, на студыі Дмітрыя Ярмолы, Ярмола студыя. А зводзіўся ён у Берліне Алегам Даманчуком, такім славутым беларускім рэжысёрам, які ўжо пэўны час жыве ў Берліне. Ось, так што гэта такая міжнародная праца. Мы ж не ўсе жывем за мяжой. Басіст бубнач у Мінску, ось яны прыехалі у Кіеў, і без мяне рэпетавалі, а я тут ужо ў Аліны сяджу на клавішках. Рэпетірую. Сёння вот выехалі ў Кракаў, едуць зараз у дарозе. Ну, а мы з Дзянісам неяк ужо прыстасаваліся. Мы пра гэта ўжо расказвалі ў шматлікіх інтэрв'ю, да. Знайшлі працы, ну, карацей, займаемся, абустраиваемся, привыкаем до жыцця. Ну, невядома, дзе мы акажемся там праз некалькі месяцаў. Але пакуль вось Украіна нас прыютіла, і за гэта шчыра ёй дзякуй. У нас быў падрыхтоўчы перыяд працы з Іваном Воропаевым. Ну, ён мяне запрасіў у праект, это будзе спектакль. Бліжэй да Новага года будзе прэм'ера. Таксама пра беларускія падзеі. Ну, не зусім там пра падзеі. Карацей, гэта звязана з Беларусію. Тэматыка Беларусі, вось падзеі мінулага года. Усё, што нас хвалюе. Важна пра гэта чарговы раз расказаць, хаця безумоўна ведаюць людзі, безумоўна усе чытаюць навіны, усе падтрымліваюць. Але ўсё роўна важна даць больш нюансаў, даць больш фактуры. Ну просто даць голас тым людзям у дадзены выпадку, якія не могуць там просто прыехаць у Варшаву і расказаць, як там з імі абыходзіліся, як, што яны адчуваюць, што яны думаюць. Таму гэта такая важная і сацыяльная місія, да, і грамадская місія для мяне асабіста. Ну і з другого боку, канешне, проста цікава папрацаваць з Іваном Крыпаевым, з вядомым рэжысёрам славутым. І цікавы яго падыход да працы. Мне проста па-чалавечы і па-прафесійнаму вельмі прыемна з ім працаваць.